Сына и Духа Святого. Амен. Пан с вами. Дорогие братья и сестры, интенции этой святой мши молимся за померлую Дануту Нямира 2 года после смерти, померлого Марьяна Нямира и померлого Ивана Коваленок. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занядбанием. Моя вина, моя вельми великая вина, тому прошу найсвятейшую заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амен. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сядешь праворучайца, смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым умолили Бога Отца. Амен. Молимся. Всемогутный Боже, покорно Тебе просим, научи нас быть разважливыми, как словом и чином мы выконывали тое, что Тебе досподоби. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе, и володарить у едности Духа Святого Бог, праз усе веки вечные. Амен. Сідайте. Читання першої книги Самуеля. У тыя дні
Падняўся Саул і з 3000 чалавек, выбраных сярод сыноў Ізраіля, рушыў пустыню Зіф, каб шукаць у пустыні Зіф Давіда. Тым часам уначы Давід, Абісай наблізіліся да войскаў ягоных і знайшлі Саула, які ляжаў і спаў у лагеры сярод палатак. Яго дзіда была уторкнутая ў зямлю каля галавы ягонай. Абнер і людзі спалі вакол яго. І сказаў Абісай Давіду: «Сёння пан аддаў ворагаў у твае рукі, таму дазволь мне адным ударам прыбіць яго дзідай да зямлі. Другога ўжо не спатрэбіцца». І сказаў Давід Абісаю: «Не забівай яго, бо хто можа беспакаранна падняць руку на памазаніка пана». Тады Давід узяў дзіду і збан з вадою, які стаяў каля галавы Саула, і яны дышлі. Ніхто не ўбачыў, не заўважыў і не прачнуўся, але ўсе спалі, таму што пан спаслаў на іх глыбокі сон. А Давід перайшоў на другі бок і стаў на версе гары, так што паміж імі была вялікая адлегласць. І Давід закрычаў Саулу: «Вось каралеўская дзіда, няхай адзін са слугаў прыйдзе і возьме яе, а пан адплаціць кожнаму паводле справядлівасці і вернасці ягонай. Бо сёння пан аддаў цябе ў мае рукі, а я не захацеў падняць руку сваю на памазаніка пана». Это Слово Божие. Милосердный ёсь пан и ласкавый, милосердный ёсь пан и ласкавый. Благослови душа моя пана, и все нутро мое имя Его святое. Благослови душа моя пана, и не забывай про все его добродействы. Милосердный ёсь пан и ласкавый, и он отпускает все беззакония твои, и вылечивай все твои хворобы, и он житье твое радует от загубы, литостью и милосердностью тебе коронует. Милосердный ёсь пан и ласкавый, милосердный ёсь пан и ласкавый, долготерпливый шват милостивый, не поступай с нами поводле грехов наших, и не отплачивай поводле провинов наших. Милосердный ёсь пан и ласкавый, и як далеко усход от заходу, так отдалил от нас и наши провины. Як литается батька над сынами, так смилуется пан над теми, кто его боится. Милосердный ёсь пан и ласкавый. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, першы чалавек Адам стаў жывой істотай, а апошні Адам жыватворным духам. Але не духоўнае першае, а цялеснае, потым духоўнае. Першы чалавек з пылу зямны, другі чалавек з неба. Які быў зямны, такія і зямныя, якія нябесныя, такія і нябесныя. Як мы носили вобраз зямнога, так будем носить вобраз небесного. Это Слово Божие. Аллилуйя,
Пан з вами. и с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус сказав своїм вучням: кажу вам, хто слухає, любіться ворогів ваших, добро робіться тим, хто вас ненавидить. Благословляйте тих, хто вас проклинає, молітеся за тих, хто вас кривдить. Тому, хто ударив тебе по щоце, подстав другую, і тому, хто відбирає у тебе плащ, не забороняй узяти кашулю. Кожному, хто просить у тебе, давай, і від того, хто узяв твоє, не домагайся звороту. Робіться людям так, як хочеться, щоб вони вам робили. Бо коли любите тих, хто любить вас, яка вам за це подяка? Бо грешники так само люблять тих, хто їх любить. І коли чините добро тим, хто вам чинить добро, яка вам за то подяка? І грешники роблять то саме. І коли позичаєте тим, від кого сподіваєтеся отримати назад, яка вам за то подяка? Бо і грешники позичають грешникам, щоб отримати стільки ж. Але ви любите ворогів ваших, і чините добро, і позичайте, не чекайте нічого взамін, і буде вознагорода ваша велика, і будете синами Найвищого, бо Він ласкавий до невдячних і до злих. Будьте милосердными, як і Отець ваш милосердний. Не осудите, і не будуть судити вас. Не осуджайте, і не будуть осуджати вас. Пробачайте, і пробачать вам. Давайте, і буде дадена вам меру добрую, утиснутую, утресеную, з верхом засиплють вам у подол ваш. Бо якою мерою меряете, такой і вам буде адмерано. Гэта слово Пана. Хвала. Сідайте, дорогие браты и сестры. Есть такая примовка, яка гучить: з ким поведешься, от того і наберешься. Менавіта ў гэтую тему каже святий Павел Апостол у сённяшнім урыўку з паслання да Карынцянаў: які быў зямны, такія і зямныя, які нябесны, такія і нябесныя. І як мы носілі вобраз зямнога, так будзем носіць вобраз нябеснага. Напэўна, ён тут меў на ўвазе зямнога Адама, з якога мы паўсталі, з якога мы бярэм сябе пачатак. Але прыходзіць так, як мы гаворым, нябесны Адам Єсус Христос, ад якога мы хочам браць пачаткі, ад якога мы ўзялі пачаткі, калі нас пахрысцілі яшчэ. Мы ўзялі пачаткі ад нябеснага, будучы зямнымі, взяли пачаткі ад нябеснага Адама, гэта значыць ад Єсуса Христа. Мы захацелі вучыцца ад Яго, мы захацелі слухаць Яго, каб прыблізіцца да Яго. Вось, напэўна, мы разумеем, што беручы пачаткі ад нябеснага Адама, мы павінны таксама зразумець, што ўсё, што мы бяром, дзякуючы сакраментам. Сакраментам хросту, бежмаванню і іншым сакраментам. І сакраменты, якія на нас сцягваюць Божую ласку, якія яднаюць нас з Божай ласкай. Дзякуючы сакраментам мы прывыкаем да Божай ласкі. Дзеля гэтага ходзім і да касцёла. Прыйшоўшы раз падчас святога хросту, мы не пераставаем яднацца з Богам праз сакраменты ў касцёле, бо толькі тут мы можам мець гэту веліч Божай ласкі, дзякуючы сакраментам, толькі ў касцёле. Што гэта значыць? Гэта значыць, мы праз, напрыклад, святую споведь ачышчаемся ад нашых правінаў, то есть ачышчаемся ад того зямнога прыцяжэння, бо грэх – гэта зямное прыцяжэнне, пекельнае прыцяжэнне, якое моцна цягне нас да сябе. А праз сакрамент споведзі мы ачышчаемся ад гэтага прыцяжэння,
назад вяртаемся ў Божую ласку, у нябеснае прыцяжэнне. Праз сакрамент Эўхарыстыі мы глыбей пазнаем Езуса Хрыста, яго духоўны складнік Езуса Хрыста, духоўны, які не бачны для кожнага з нас, але мы пазнаем у такі спосаб даволі з'яднаны, у спосаб найбольш блізкі. Гэта Эўхарыстыя, самы блізкі сакрамент да кожнага чалавека, яднанне з Богам. Нездарма Христос калісьці сказаў: хто спажывае маё цела, мае жыццё во мне, жыццё вечнае. Хто не мае жыцця вечнага. Паглядзіце, якая вялікая Божая ласка нам даецца праз сакрамент Эўхарыстыі. Вялікая Божая ласка, ласка вечнага жыцця. І мы павінны троху думаць пра гэта, марыць пра гэта, гэтым жыць, старацца гэта усвядоміць сабе, што мы праз касцёл, праз сакраманты прыбліжаемся да Бога. Мы як бы адрываемся гэта месца, это тая, можам сказаць, ракета нашая, якая адрывае нас ад зямлі, якая яднае нас з Панам Богам. Поэтому, дарагія браты і сёстры, мы радавацца павінны ад таго, што ёсць такая магчымасць яднання з Богам, як касцёл, нават як гэты будынак. Поэтому мы стараемся ісці сюды з радасцю. Мы стараемся таксама, пазнаўшы Езуса Хрыста, праз эту вялікую радасць прыбліжэння да нябеснага, даць гэтую радасць, перадаць гэтую радасць нашым родным і блізкім, перадаць гэтую радасць, натхняць нашых родных і блізкіх, каб карысталіся з гэтай радасці, усвядомліваць іх, дарагія браты і сёстры, гэта важна. Бяда нам, калі мы не ведаем, як усвядоміць нашых родных, нашых блізкіх, збліжыцца з гэтай Божай радасцю. І вось не так даўно размаўляў з адной вельмі старой жанчынай, якая вось для простай жанчынай, для якой было вось як Божы дзень запытацца унукаў, перш чым яна ўбачыць унукаў, не там даваць адразу падаркі, але спытацца: а ці да касцёла ходзіце, ці дома моліцеся, натхняць сваіх дзяцей, што вось у адносінах да дзяцей, да внукаў, да праўнукаў, вось гэта есть, вось натхняць гэтыя традыцыі. Я так троху часамі задумаўся, як, але такія традыцыі былі здаўна. То есть галоўнае для жыхароў, для людзей раней было вось тое, што ты яднаешся з Богам. Не тое, што ты там дасягнуў невядома што, але як ты яднаешся з Богам. Бо ўсё астальное будзе табе дададзена столькі, сколькі табе патрэба. Усё астальное будзе дададзена. І як я ўжо узгадаў аднойчы, што бывае прывязуць да бабулі унукай і кажуць там чытаць тое, чытаць гэта, кніжак надаюць, і бабуля мучаецца, што вось унук там а малітвы ці вучыць, бо можа тым бацькам не да малітвы, можа калісьці сына ці дочку не давучыла. Так унука ёсць магчымасць дабрацца і перадаць вось тыя традыцыі, тое найцэннейшае, найдаражэйшае, што ў нас есть у нашым жыцці, што найбольш патрэбнае ў нашым жыцці. Бо ўсё астальное, Христос гаворыць, усё астатняе будзе вам дададзена, шукайце найперш валадарства нябеснае. Усё астатняе будзе вам дададзена. Вось гэта цікавыя такія словы. І тут трэба заўсёды задумацца, ці дбаем мы пра тое, каб было валадарства. Ну, як жа ж яшчэ не дбаць, спаважаныя, калі мы верым у Бога, калі мы верым словам Езуса Хрыста, калі мы верым і гаворым, і ведаем, што калі спажываем, напрыклад, цела і кроў Хрыста, мы атрымаем нябеснае валадарства, калі не атрымаем. Падумаем над гэтыя словы. Гэта значыць, што нашыя блізкія, калі гэта не чыняць, яны не атрымаюць нябеснае валадарства. Пытанне збаўлення чалавека, збаўлення вечнага чалавека, неба і пекла пытанне. То есть паставім перад сабой вось два гэтыя факты,
факты, якія ёсць сапраўды, і пра якіх не трэба ўжо даказваць чалавецтву пытанне неба і пекла. То есть нашыя блізкія, калі яны не спажываюць цела, не п'юць, мы хвалюемся многа, як яны там ці яны маюць, ці не маюць, ці вывучаныя, ці давучаныя. Мы хвалюемся праз усё, што яны тут будуць, але не хвалюемся пра вечнасць таго чалавека. Мы як ён заняты моцно, это ж як, ай-яй-яй, вучыцца многа. Трэба экзамены здаваць, трэба ўсё здаваць, трэба гэта здаваць, гэта. І ў тэлефоне пасядзець трэба. І там, і трэба ў камп'ютары, в інтэрнэце трэба, ўсюды трэба. Вось, калі ж ён да касцёла пойдзе, калі ж будзе яго час памаліцца дома, няма часу маліцца. На ўсё ёсць час, а на тое найважнейшае, на сувязь з нябесным, няма ў чалавека, на жаль, часу. На сувязь зямным глянем у той тик-ток і сядзім у гэтай сувязі зямной, дарагія браты і сёстры. Сядзім вочы вылупіўшы, сядзім у гэтай сувязі зямной, а пра нябесную сумасць нават баімся часамі і падумаць, бо ж трэба адарвацца ад зямною, а як жа ж гэта мы адарвемся ад зямной, калі ж не паглядзім гэтай глупствы адной чи другой, то нам дрэнна будзе тады, мы жыць не зможам, мы спаць не зможам, мы есці не зможам, ці яшчэ што-небудзь. Зможам вельмі добра і жыць, і спаць, і яшчэ як добра зможам, калі адарвемся вось ад гэтага зямнога, знайдзем у сябе великую сілу адарвацца. Поэтому пра гэтую сілу Христос гаворыць нам, пра сілу адарвацца ад зямной. Ён параўноўвае вось гэтае злучэнне з нябесным, паглядзіце, дараванне, любоў. Мы бачым, якія аспекты вядуць нас да добра, бо добро, калі Пан Бог стварыў чалавека, стварыў у добрым, і добро асноўнае ў свеце і ў чалавеку. І калі ёсць недахоп добра, мы называем гэты недахоп добра словом зло. Недахоп добра гэта называем этим адным словом. Поэтому мы павінны разумець, што найбольш нам кажа, рабіце людзям так, як хочаце, каб яны вам рабілі. Рабіце людзям так, калі хочаце, каб яны вам рабілі. Хочаце той справядлівасці, часта, навокал людзі несправядлівыя. Так ты рабі справядлівасць. Як ты бачыш несправядлівасць у другіх, значыць, у цябе праблема з тваёй справядлівасцю. У цябе праблема чалавеча з тваёй справядлівасцю. Значыць, ты несправядлівы. У нечым да таго чалавека ці да другого, як адчуваеш ад яго нейкую несправядлівасць. І тут мы павінны задумацца, рахунак сумлення, перш за ўсё, не робім другому чалавеку, мужу, жонцы, ці нашим дзецям, ці яшчэ каму-то, а робім рахунак сумлення самым сябе. Найперш, калі вы хочаце, каб яны, рабіце людзям так, як хочаце, каб яны вам так рабілі. Я не магу рабіць людзі, хтосьці мне, як мы лічым, зрабіў зло, толькі я яму буду рабіць зло. Бо я хачу, каб мне рабілі зло, і я буду рабіць зло. Вы так не хочаце ж, мы ж, каб вам рабілі зло, вы хочаце, каб вам рабілі добро, а я, як получыцца, буду рабіць чи не буду рабіць. Это як получыцца, так выходзіць. Але мы павінны рабіць тое, што мы хочам, каб нам рабілі. Христос вельмі добра гаворыць. Любіць тых, хто любіць, якая карысць любіць тых, хто любіць вас. Нічога не робіць, але вось ворагаў. Цікавыя такія словы. Гэта Христос натхняе нас так рабіць. То есть, калі вы хочаце прыблізіцца к нябеснаму, адарвіцеся ад зямнога. Адным такім словам, якія скажа святы Павел апостол. Любіце ворагаў вашых, рабіце добро тым, хто вас ненавідзіць. І не чакайце нічога ўзамен. Я буду рабіць, але мне нешта за гэта будзе. Мне нешта за гэта будзе. Як сёння цяжка чалавеку, і кажуць, манетызіравалі жыццё настолькі моцна, што забыліся, што ёсць добрыя учынкі. І хрысціяне таксама. Хрысціяне манетызіравалі жыццё, усё пераўтварылі ў манету, як кажуць. У тое, што вось за гэта павінны нешта
атрымаць, павінны нешта атрымаць за тое, што добры дзень скажуць, што нешта дапамогуць другому чалавеку. То есть, що і настолькі гэта ўсё, і потом гаворыць, і мне там нічога ніхто і хату не адкрые, і не пазвоніць ніхто, і ніхто. А таму, што ўсё манетызіравана у самім чалавеку. Ён, хочаш, каб табе званілі, ты пазвані. Чаму павінны табе званіць? Чым ты так уже выдзеліўся, што ніхто не глядзіць у мой... Ну, дык ты глядзі, ты прывітайся лішні раз, і табе будуць вітацца. Это заўсёды так, дарагія браты і сёстры. І далей кажа Христос, давайце і будзе дадзена вам, мераю добрую, ціснутую, трэснутую і зверхам адсыплюць вам у падолвах, бо якою мераю мераеце, такой і вам будзе адмерана. Глядзіце, якія цікавыя словы. Рабіце людзям так, як хочаце, каб яны вам рабілі. І якою мераю мераеце, такою і вам будзе адмерана. Вось цікава. Кажуць, закон, это так называемый закон бумеранга. И выпустили, вернется к вам. То есть усё начинается от нас самых. Не шукаем у гэтым свете, у другим человеку, кем бы ён ни был, другі чалавек, ён павінен быць добрым, гэта ж ён, напрыклад, гэта ж ён ксёндз, ён павінен у Бога, ён павінен добры быць. От як раззлаваўся, як ён мог так раззлавацца? Ці яшчэ што-нибудь, як ён мог так зрабіць? То есть чалавек асуджае, будучы, як ён мог так рабіць? Глянь на сябе, а ты як робіш? А чи ти робиш так, ці ти не робиш, сам робить так, а ён як мог, бо я роблю, бо я звичайно, а як ён мог так зробити, ці як яна могла так, ці як яшчэ што-нибудь. Дарагія браты і сёстры, гэта вельмі важна, вельмі, ад гэта вось як бы такая, мы павінны зразумець, не ўсё адразу удасться. Мы не скажем, што вось, мне нічога не получится, я не такі. Адразу, я не такі, мне нічого не получится, я слабый чалавек. Як ты хочаш, каб к табе добра адносілі, старайся, гэта ж получится у кожнага з нас. Не такая уж вялікая праблема. Значит, старацца трэба. І яшчэ вяртаюся вас назад. А Божая ласка на што? Што яна? Дарэмна праз сакраманты даецца. Божая ласка нам дапамагае ў нашым збаўленні. То есть, просто так, па-чалавечы, гэта цяжка. Это абсолютно цяжка. Па-чалавечы амаль немагчыма. Але калі мы ўжывем Божую ласку, калі мы будзем Бога прасіць, каб Бог у тую ці іншую сітуацыю к нам прыйшоў на дапамогу, у нас усё атрымаецца. Усё атрымаецца. Абсалютна. Кажа Христос, прасіце, і будзе дадзена вам. Прасіце. А калі мы просім, ачышчаючы, узнімаючы ўверх просім, узнімаючы ўверх, паднімаючыся, яднаючыся з Богом, просім пра гэтую ласку, каб нам усё атрымалася ў нашым жыцці, і збаўленне, і вось жыццё павялося ў наш жыцці. Напэўна, усё атрымаецца. Паглядзіце першае чытанне Давід. Прыклад такі, вельмі добры прыклад, дарагія браты і сёстры. Паглядзіце, чалавек, які ішоў забіваць яго, і Бог дае такі сон, гэтаму моцны, крэпкі сон. Вось мы говорим, это было выпрабаванне Давіду, як Давід сябе павядзе у гэтай сітуацыі. Ці схваціцца за ўладу, як жа Давіда выбралі на караля, можам сказаць, на прэзідэнта. Давіда выбралі на прэзідэнта. Нават Самуэль прыйшоў і памазаў яго. Ты сказаў, будзеш глаўны цяпер у Ізраілі. Але тут твой канкурэнт яшчэ сядзіць на троне. Яшчэ канкурэнт. Вось, Давід, бачым, заняў такую роль, ціханька сядзеў, бо ведаў, што гэты канкурэнт даволі моцны, які сядзіць на троне, у яго влада ўся, яго моц уся. Але Давід так ціхенька сядзеў, не чапаў, і пэўную хвіліну Бог благаславіць пачаў Давіду. І вось гэты уладца, які ўбачыў гэта, што вось гэтаму чалавеку Бог благаслаўляе. Потом даведаўся, напэўна, пра тое, што Давід быў намашчаны. Напэўна, бо паглядзіце, Давід быў намашчаны на караля сярод братоў сваіх. Это значыць сярод сведкаў, это значыць і балтануць мог хтосьці, это значыць і расказаць мог хтосьці.
І кажуть, це не було потаємно, аж так потаємно зроблено, моцно. Самуэль прийшов потаємно до Бетлеєма, каб намастити Давіда, але гэта не было, і Самуэль ведаў, і ён не мог гэтага перажыць, што ўжо пан Бог яго адкінуў, але ж ён яшчэ намашчаны, але ён яшчэ з'яўляецца каралём. І вось бачым тая хвіліна, Бог спасылае сон крэпкі, Бог, які дае магчымасць выпрабаваць, які выпрабоўвае Давіда, як Давід, ці хваціцца ён за ўладу, ці схваціцца ён за ўладу цаною жыцця канкурэнта свайго. Паглядзіце, бачым, Давід прыйшоў, як гэта сказаў, паглядзі, во ляжыць, бярэш, нават не свой, нават у Давіда, можам сказаць, не павінен быў карыстацца сваёй зброяю. Нават зброя канкурэнта ляжала побач. Гэтай дзідай, гэтым мячом, не мячом, кап'ём гэтым, мог ён прабіць галаву, убіць у зямлю, то есть 100% смерць. Даже, кажуць, абсалютна. То есть нават не было шансу жыць Саулу, ніякога, то есть настолькі ўсё лёгка было ў яго ў руках. І што Давід вытрываў у гэтай спакусе, вытрываў у спакусе і сказаў, не падніму руку на памазаніка Божага, не падніму руку на памазаніка Божага. Я дышоў і сказаў, і паглядзеў, і ўбачыў вось Саул, вось якая цікавая была, задумаемся, якая вось цікавая была, кажуць, працяні руку, і ўсё ў тваіх руках, но табе трэба зрабіць вельмі цяжкі грэх. І кажуць, прыблізіцца да зямнога, убіць дзіду ў зямлю, то есть прыпячатацца да зямнога прыпячатацца. А Давід захацеў быць нябесным. Вось тут такое пытанне. Бывае часамі для чалавека, вось на, возьмі, забяры гэта, і табе ж тут адразу будзе добра жыць. А гэтым самым, як Саламон прыпячатаваўся да зямнога, спадабалася гэта жанчына, цяпер трэба неяк збавіцца ад яе мужа, так забіць яго, бачым, і прыпячатаваўся да зямнога, і Бог аднімаў ласку ад яго. Вось тут заўсёды такія пытанне. Уметь сказаць зямному часамі не. Это вельмі важно, это такое моцнае ў нашым жыцці. Поэтому нехай Бог усемагутны нам благословляе, нехай Пан Бог усемагутны нас заўсёды сцеражэ ў кожную хвіліну, каб мы маглі выбраць зямное. І памятаем адно, ўсё в першую чаргу залежыць ад нас, з нас. Не ад кагосьці другога нашае залежыць, а нашее залежыць ад нас самых. Амен. Вызнаем нашую веру, веру в адзінага Бога. Ты будешь читать молитву вернику, да? Иди сюда. Будешь читать. Раз, два, три, четыре, пять. После номера 5 откроешь вот эту вот за померлых. И вот здесь номер 3. Берешь эту вот, молимся за померлых. Данута Няміра, Мар'ян Няміра, Іван Коваленок і далее, яких доручаем Богу в этой святой мши, как Бог привел их до супорности святых. Понял? После 5-го. 3-ю прочитаешь. Вот тебе ложу туда кого-то. Что? Человек, укрыжованный так само за нас, при Понскім Пілаті, быў замучаны і пахаваны, і на 3-й дзень воскрес паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруча Отца, і зноў прыйдзе ў хвалю, судзіць жывых і памерлых, Яго валадарству не будзе канца. Веру Духа Святого, Пана і Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророків. Віру
католицкий апостольский костюм вызнаю один прост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померы и життя вечного в будущем свете. Аминь. Узнаючи веру у Иисуса Христа, узнесем до Бога Отца през Его посредництво наши супольные молитвы и просьбы. Молимся за святы костел, каб ён з удзячнасцю праславляў Бога і вёў усіх да збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас. Молімся за святога Отца, каб цяжкасці, з якімі ён сутракаецца падчас абвяшчэння Христовага вучэння, умацоўвалі яго веру. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто абараняе правы чалавека, каб іх намаганні прынеслі чаканы плён. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто прагне Божага прабачэння, каб яны адважыліся прыступіць да сакраменту пакаяння. Цябе просім. Молімся за парафіі, якія не маюць святыні, каб яны змагалі, як мага хутчэй яе пабудаваць. Цябе просім. Молімся за памерлых Данута Няміра, Мар'яна Няміра, Івана Кавалёнка, якіх даручаем Богу ў гэтай святой мшы, каб Бог прыняў іх да супольнасці святых. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб нашыя сем'і жылі ў любові і згодзе. Цябе просім. Нехай Бог усемагутны спашле свайго Святого Духа на тых людзей, ад якіх залежыць спыненне войнаў, асабліва ў нашых суседзяў ва ўкраіне. Нехай Бог усемагутны дасць сілы моц вытрываць несправядлівасці для несправядліва пакрыўджаных, асуджаных. Нехай Бог усемагутны благаславіць нашым ахвярадаўцам, благаславіць нашу працу, благаславіць наш тыдзень, які перад намі, благаславіць ноч, благаславіць дзень. І прашу Божага благаслаўлення і заступніцтва для ўсіх людзей, каго мы наведваем падчас душпастырскіх адведзінаў. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы і адары патрэбнымі ласкамі тых, за каго мы сёння молімся праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Дайце, калі ласка. Святий Дух єднає нас, бо кожний чоловік брат і сестра. Хай Святий Дух єднає нас, бо кожний чоловік брат і сестра. Открий в серці на подих духа, каб кожний з вірою мог Бога послухать. Открий в серці на подих духа, каб кожний з вірою мог Бога послухать. Хай Святий Дух єднає нас, бо кожний чоловік брат і сестра. Хай Святий Дух єднає нас, бо кожний чоловік брат і сестра. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Радость рук Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу. Боже наш Отче, належною пошаною складаючи найсвятейшую ахвяру, покорно Тебе просим, каб яна была Тебе на хвалу, а нам на збавление праз Христа, Пана нашего. Аминь. Пан з вами.
стуком Твоим. Гору сердце. Снова зимых до погана. Подякуем Пану Богу нашему. О Богодна да и справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Всемагутны вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў для сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Тройцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывою святыняй Духа Святога, дзеля хвалы Тваей безмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осана на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, осана на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ожыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама Яго цудоўнае уваскрасенне ў небаўшэсці, чакаючы другого прыцця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй, са святым Юзефам і абраннікам, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми арханёлами Михалом, Рафалом и Гавриэлем, со святым Казимиром и благословленным айцом нашим Фабияном, и всеми святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленнем.
Будь ласкавым ацаваць у вере и любови костел Твой, які пилигримуя на земли со слугою Твоим папам нашим Францишком, біскупам нашим Юзефом з усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай с собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер и усіх, кто в власти Твоей. А дышов з этого свету милостиво прими владарство Твое, где и мы сподеемся быть к разом с ними завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, праз якого дорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа с Христом и в Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки и вечные. Аминь. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и закованы до всяка неспокою, чекали исполнение счастливой надеи, и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твоего владарства и немолоц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим, супокой с Тобою. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим його, досягнути життя вічного. Малоранку Богоши, ягаки бяриш на себе, грехи світу, змилуйся над нами. Малоранку Богоши, ягаки бяриш на себе, грехи світу, змилуйся над нами. Багаранку Божий, ягаки бяриш на себе, грехи світу, одари нас упокоїм. Вось баранок Божий, вось той, хто вере на себе грехи свету, благословленный, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ты увайшов до мене, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя.
Пане, я веру, что Ты Христос, Сын Божий, что иде у свет. Хліб найтишейший, огорни своим молчанием, скрипяни в белой остыни, собери мою темру. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скрипяни в белой остыни, собери мою землю. Огорни мяне, каб як ты стаўся хлебом. Огорни мяне, каб як ты стаўся хлебом. Поблагослови я хлеб подели, поміж тими, хто прагне. Поблагослови я хлеб подели, поміж тими, хто прагне. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скрипяни в белой остыни, собери мою землю. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скрипяни в белой остыни, собери мою землю. Окришинки тыя, якія застануцца. Окришинки тыя, якія застануцца. Раздай тым, хто не верить у своем прагнении. Раздай тым, хто не верить у своем прагнении. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скрипяни в белой остыни, собери мою землю. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скрипяни в белой остыни, собери мою землю. Молимся. Усемагутный Боже, учини, каб мы досягнули збавлення, задаток якого отримали у гэтым сакраменті, праз Христа Пана нашого. Аминь. Святый Архангеле Михале, Держи нас у змаганні, будь нам покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, помилуй Божою, скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душу снують по світі. Аминь. сідайте, калі ласка. Зараз одразу після святої мши, після благословення ми поволимося новенну до святого Казіміра. Новенну до святого Казіміра. Після новенни проспіваємо пісню у гонор святого Казіміра. Альбо можна пісню до Матки Божої «Омні дія дік Марія», то есть кожен день прославляю Маті Божию. Відповідно, після этой пісні вже до Фабіяна тоді помолимося. Святая мша ў Стопцах на гэтым тыдні будзе панядзелак у 9 і 18 заўтра, у аўторак, сераду, чацвер у 9 гадзін раніцы,
у пятніцу 9:18, в суботу у 10 і 19. У нядзелю будзе як заўсёды. Наступная нядзеля 2 сакавіка падчас святой імшы на 11:00 у нашым касцёле адбудзецца сакрамент канфірмацыі, які ўдзеліць біскуп Андрэй Зноска. На данный момент прыняць загаданы сакрамент маюць жаданне больш за 60 чалавек. Калі хто з кандыдатаў адсутнічаў учора на рэпетыцыі, карткі можна запоўніць сёння, не ляжаць на століку, каля кіёска і пакласці ў карзінку. Дадаткова напішыце нумар тэлефона для сувязі, каб можна было далучыць вас да спецыяльна створанай групы ў Вайберы. Я яшчэ хачу згадаць, што можа дома ў каго ёсць, з кім жывуць старэйшыя людзі пасля 70 год, якія яшчэ не былі убежмаваныя. Калі ласка, я вас прашу, прывядзіце іх у гэты дзень, і біскуп іх таксама пабежмуе, каб усе былі бежмаваныя. Гэты сакрамент таксама адрывае нас трошачкі ад зямлі, яднае з нас з нябесным чалавекам і вельмі моцна яднае праз Духа Святога. Пагэтаму гэты сакрамент таксама вельмі важны для жыцця чалавека. Ён прымаецца адзін раз у жыцці. Я хочу падзякаваць вам за ваши ахвяраванні на касцёл, на нашыя працы, што мы чынім. Першае, што мы зараз уже так завяршаем праекцік, далейшы праект гэтага алтара. Вось архітэктар нам уже завяршыў гэтую частку, што дзе сцякло уже, як яно будзе выглядаць, то есть уже выходзім на вуглы, вось гэтыя такія, тут это ўсё будзе аздоблена, прыгожа аздоблена. Прыгожа аздоблена гэта ўсё, то есть праект як бы зроблены, троху есть закуплена дуба, то есть адпаведнага матэрыяла, і будзем па кавалкі рабіць. Это даволі такая каштоўная праца, будзем працаваць далей над алтаром. Паралельна я працую, каб набыць арган у наш касцёл, сапраўдны арган, духавы арган, такі, які ёсць у касцёлах, ёсць такая магчымасць дабрачынна, не то што дабрачынна там плаціць пэўныя грошы, але я думаю, і я папрашу там сваіх ахвярадаўцаў, і парафія будзе ў стане набыць такі даволі добры арган. Есть магчымасць, я глядзеў каталог гэтых арганаў, якія можна набыць, там ёсць вельмі добрыя арганы, хорошыя, вялікія такія, ну не толькі вялікія, а шмат галосныя арганы такія, і вельмі прыгожы, нават там можна было паслухаць, як граюць гэтыя арганы. Вось у гэтым рэкламе. Поэтому мы стараемся, навязалі пэўныя кантакты, навязаў, можа як-небудзь нам удасца вось набыць гэты інструмент, это было бы для нас так даволі цікава, даволі для нашага касцёла значная падзея. Поэтому это вось такая унутраныя працы, якія мы вядзём, потом, і іншыя працы вядзём, што тычыць старога касцёла, таксама толькі праектная пакуль арганізацыя прац, праекты, бо без гэтага, знаеце, это пастаянна, то гэта не можна, то гэта можна, то гэта не можна, то забараняюць, то дазваляюць. Это уже начинае так, і одно нервы лишнее портить тоже не хочется. Уже надоело троху гэта. Зробім праект, зробім, кажуць, это ўсё, Пастырскія наведванні у наступным тыдні. Ксёндз Кірыл на наступным тыдні, серада, чацвер, пятніца, субота будзе з пастырскімі наведванні, Стары Свержань, Дразды, Ператокі, Залужжа. Вось гэтая частка Стаўпетчыны. Я буду з адваротнай часткі, то есть яшчэ закончу пастырскія наведванні за возерам. За возерам, гэта яшчэ з 2 дні, таксама закончу пастырскія наведванні ў Акінчыцах. Можа, паня, няхай будзе тут абраз. У Акінчыцах, і далей там застанецца яшчэ тая частка за Нёманам. За Нёманам гэта і Вішнявец, і так вось, да, тут гэты уголочак яшчэ застанецца туда, у той бок Любкаўшчына. Перад наведванні мне будуць адпаведна тэлефанаваць. Калі пра каго забыліся, патэлефануйце самі, запісвайцеся ў Ларкуці, у Вайберы.
Хто хоча прысвяціць сваю сям'ю Найсвяцейшаму сэрцу Езусу, прашу папярэдзіць падчас тэлефоннага званка. Ну і прысвячэнне сям'і, то есть напярэдадні, то есть прыступіць да камуніі, пажадана, каб сям'я прыступіла да камуніі, калі хто можа прыступіць, калі хто не можа, там з праваслаўны чи хто, ну ўжо это іншая справа, але вось пастарайцеся так, каб вось гэтае прысвячэнне адбывалася так і з духоўным паяднаннем сям'і. У ларку ёсць малітоўнікі, ойча наш, катэхізіс ёсць. Ёсць таксама студзенска-лютаўскі нумар часопіса Аве Марыя, прысвечаны юбілейнаму 2025 году, які папа Францішак абвясціў пад дэвізам «Пілігрымы надзеі». У чым сутнасць юбілейнага года і як яго найбольш плённа перажыць? Даведаемся з матэрыялаў нумара. Купляйце часопіс, калі ласка, чытайце, пазнавайце. Калектыў, які яго стварае, стараецца для сваіх чытачоў, падбірае матэрыялы, супрацоўнічае са святарамі і законнымі сёстрамі-манахамі. Поэтому, калі ласка. Пры выхадзе з касцёла каля кіёска будзе стаяць коробка, у якую можна прыносіць вербы з мінулых гадоў, без упрыгожванняў, это значыць асабліва без пластика. Каб можна было іх спаліць і прыгатаваць попел на папяльцовую сераду. Прыносіць можна да 3 сакавіка. Вось гэта такія асноўныя, што тычыцца аб'яў. А зараз мы пачытаем навенну да святога Казіміра.
твоей чистой веры живый струмень. Юнак бисаханды у князской короне узор чистости цнота с лилией в руках. О море спокусов нам будь обороной, веди нас до неба жирный шлях. Ты Пан з вами. и с духом Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Фабияне наш чудотворца, стал печени оборонца, нам шлях збавления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне наш чудотворца, стал печени оборонца, нам шлях збавления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне наш чудотворца, стал печени оборонца, нам шлях збавления покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти представляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служінням поширяють серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, овіщаючи Слово Твоє і узляч святые сакраменти. Одари ласка і хвали алтара слугу Твоєго, отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амин. Мария, ты королева ангелов, безгрешная, непереможная в змагании, снишаешь ты стародавня насмея, Тобі без конца довіряєм, Тобі без конца довіряєм, Тобі без конца